эфире навіны Віцебскай вобласці, у студыі Наталья Байнарович. Вітаю вас. У Мінску на пасяджэнні прэзідума Савета міністраў абмеркавалі будучае Аршанскага района. Прамысловасць, сельская гаспадарка, сацыяльная сфера сталі асноўнымі тэмамі. Па выніках 6 месяцаў тут ёсць станоўчыя тэндэнцыі развіцця. Узрос аб'ём тавараабароту, знізілася колькасць стратных прадпрыемстваў. Станоўчая сальда знешняга гандлю павялічылася з 10 мільёнаў долараў да 15. Вырасла заработная плата. Да канца года ўвядуць у строй тэрапеўтычны корпус бальніцы імя Сямашкі. Аднак, нягледзячы на гэта, працаваць мясцовай уладзе яшчэ ёсць над чем. Есть проблемные предприятия, которые сегодня надо практически поднимать с колена, значит, которые это инструментальный завод, это завод ПАК, это предприятие Орша-Агромаш, предприятие Легмаш, которое сегодня не очень в удовлетворительном состоянии, поэтому стоит задача и президентом поставлена навести там порядок, человеческое лицо придать, это самое, заменить технологическое оборудование, сделать инвестиционные проекты, бизнес-план разработанный, по которым мы уже начинаем работать. Ну и потихоньку эти предприятия начинают уже выходить на ту работу, которая необходима для того, чтобы работать безубыточно. Сегодня на предприятии разработан бизнес-план перспективного развития завода до 2023 года, который подразумевает увеличить объемы производства, выпускать новую продукцию, увеличить долю экспорта порядка в 4 раза по сравнению с сегодняшним днем. Также на предприятии будет произведено техническое перевооружение завода, которое позволит выпускать новую продукцию, продукцию для нефтегазовой промышленности Российской Федерации. Праграма развіцця Аршанскага района разлічана да 2020 года. Па яе выніках гэты рэгіён павінен стаць узорным па ўсіх паказчыках: прамысловасць, сельская гаспадарка, сацыяльная сфера. У вышэйшых навучальных установах пачаліся ўнутраныя уступныя экзамены. Напярэдадні завяршыўся прыём дакументаў на бюджэтныя месцы. Залічэнне на іх пройдзе да 28 ліпеня. Агульныя вынікі гэтага этапу уступнай кампаніі ў вобласці пакуль не падведзены. Па папярэдніх дадзеных з 5 ВНУ недабор студэнтаў зноў можа адчуць толькі тэхналагічны універсітэт. Наш карэспандэнт Вольга Шмаргун уважліва сочыць за ходам уступнай кампаніі 2017. План прыёму на бюджэтныя месцы ў вышэйшыя навучальныя установы ў апошнія гады мае тэндэнцыю зніжацца. Сёлета ВДУ імя Машэрава збіраецца набраць на бюджэт 626 чалавек. Гэта нязначна менш, чым летась. Сярод самых запатрабаваных спецыяльнасцей правазнаўства, IT-тэхналогіі і дызайн. На месца тут прэтэндуюць ад 2 да 10 чалавек. Невялікі конкурс ёсць нават на не вельмі папулярныя педагагічныя спецыяльнасці. Дарэчы, сёлета ўпершыню выпускнікоў профільных педкласаў залічваюць ва універсітэт па выніках субяседавання. Праз яго прайшлі 22 абітурыенты. Те абитуриенты, которым еще предстоит сдавать вступительные испытания, это как раз специальности художественно-графического факультета, специальность музыкальное искусство, ритмика и хореография. На некоторые специальности предусмотрено вступительное испытание русская литература, белорусская литература, ну а также физическая культура и спорт. Творчыя іспыты на мастацка-графічным факультэце складаюцца з некалькіх этапаў: малюнак, жывапіс і кампазіцыя. І праходзяць на працягу тыдня. На кожны адводзіцца па 4 гадзіны. Малююць пры штучным асвятленні. Вокны аўдыторыі шчыльна закрытыя. Затое абітурыентам не забараняецца выходзіць з кабінетаў. Усё роўна скарыстацца шпаргалкай не атрымаецца. Абітурыенты, якія паступаюць на спецыяльнасць дызайн, маляваць будуць вось такую гіпсавую галаву. Працуюць выключна алоўкам. Выкладчыкі гавораць, тут галоўнае правільна пабудаваць малюнак і перадаць аб'ём. Кантралюе ход уступнай кампаніі камітэт дзяржкантролю. Тут створаная спецыяльная камісія і нават працуе гарачая лінія па ўсіх спрэчных і праблемных пытаннях. В настоящее время в каждом учебном заведении работает комиссия по контролю учебного заведения соответствующего. Обращений граждан на горячую линию не поступало. Все обращения комиссиями по контролю в учебных заведениях закрываются в рабочем порядке в рамках консультаций, каких-то пояснений на местах.
Па папярэдніх дадзеных таго ж камітэта дзяржкантролю з 5 ВНУ в области дэфіцыт абітурыентаў сёлета зноў адчуў Віцебскі тэхналагічны універсітэт. Тут па 3 спецыяльнасцях не дабралі студэнтаў на бюджэтную форму навучання. І па ўсім, відаць, аб'явяць дадатковы набор. Паралельна вышэйшыя навучальныя установы да 6 жніўня працягваюць прыём дакументаў на пазабюджэтныя месцы. У камерцыйных ВНУ Віцебшчыны таксама ідзе уступная кампанія. Вольга Шмаргун, Кирилл Кайсберг, навіны Віцебск. 7 тысяч квіткоў на канцэрты самых яркіх зорак міжнароднага фестывалю мастацтва «Славянскі базар» у Віцебску разыграў Еўраопт для сваіх пакупнікоў у гульні «Удача в придачу». Падбіраючы канцэрты, Еўраопт старанна вывучыў густы пакупнікоў. Яшчэ ў лютым, калі на мінскай арэне адгрымеў канцэрт Валерыі і Дмітрия Колдуна для 11 тысяч самых актыўных удзельнікаў гульні «Удача в придачу», сярод пакупнікоў правялі пытанне, на канцэрт якіх выканаўцаў яны б хацелі схадзіць у першую чаргу. Адказ быў аднагалосным – Григорий Лепс, Стас Михайлов і Валерый Меладзе. 3 вечары ў летнім амфітэатры гучалі лепшыя хіты ў выкананні любімых артыстаў. Для 7 тысяч удачлівых пакупнікоў Еўраопта у падарунак. Под сводами летнего амфитеатра в Витебске хиты в исполнении самых любимых, самых популярных и самых востребованных артистов. Публика хотела попасть на концерты Григория Лепса, Стаса Михайлова и Валерия Меладзе. И компания «Евроопт» подарила своим покупателям возможность окунуться в атмосферу фестивального Витебска. 7 тысяч покупателей получили в подарок от сети «Евроопт» билеты на концерты своих любимых исполнителей. Эпатажному и харизматичному Григорию Лепсу не перестают удивляться музыкальные критики. Манера исполнения стала визитной карточкой артиста. «Самый лучший день», «Рюмка водки на столе», «Лондон» – эти песни так ждал зал. Зрители были потрясены концертом. Благодаря Евроопту многие увидели такое шоу впервые в жизни. Вообще шок. На Григория Лепса приехали. Классно. Мы рады. С Полоцка приехали, мы каждый год посещаем концерты. Вот сейчас обычно покупали билеты, а сейчас в данный момент по удаче. Очень хотели попасть на этот концерт, но нам не хватило обычных билетов, поэтому это было просто супер удача. Супер, вообще повезло, конечно. Тем более у нас ребенок еще фанат Лепса. Особенно ему нравится «Я поднимаю руки», да, Макар? Сердца дам покорило выступление Стаса Михайлова. Концерт действительно был одним из самых ожидаемых. Представительница прекрасного пола, самая активная участница игры «Удача в придачу». Евроопт идеально ответил на запрос своих покупательниц, пригласив их на витебский концерт исполнителя. Неудивительно, что многие победительницы на второй выигранный билет пригласили подруг, а не супругов. Стас Михайлов – это певец для женщин. Женщины его очень сильно любят. Вы знаете, у меня подруга, она просто вот настолько его любит, она вот просто его слушает днем и ночью, серьезно. Я тоже его люблю. Очень рада, что мы попали на Славянский базар. Впервые в этом городе, очень радушный, атмосфера супер, все класс. Имя Валерия Меладзе уже больше 20 лет гремит на эстраде. С 1995 года его песни возглавляют хит-парады на всем постсоветском пространстве, а миллионы поклонников стремятся попасть на его концерты. Теперь к ним присоединились 3500 покупателей Евроопта. Именно столько билетов было разыграно в 36-м туре игры «Удача в придачу». Во время концерта зрители не могли усидеть на одном месте. Настолько зажигательными получаются у артиста песни. Ой, я получила приз к своему дню рождения. Завтра у меня день рождения от Евроопта. Очень благодарна. Мы приехали из Могилева с семьей. Дети посмотреть Витебск, а мы пришли на концерт. Билеты выиграла моя бабушка. Естественно, мы все обрадовались. Вот. И бабушка сказала: бери подружку и езжайте. И вот мы здесь. И мы очень-очень рады этому. Впервые сюрприз. Мы вообще из Гродно приехали. Мы очень рады. Вот таким ярким и запоминающимся сделала июль для своих покупателей торговая сеть «Евроопт». За неделю 7 тысяч белорусов благодаря своим обычным покупкам смогли посетить концерты самых ярких звезд Славянского базара и окунуться в фестивальную жизнь Витебска. И еще один концерт в эти дни состоялся в самом сердце города. Легендарная группа «Нана» исполнила свои хиты, в том числе знаменитую «Фаину», и определила победителей 37-го тура игры «Удача в придачу». О результатах розыгрыша в наших следующих сюжетах.
Стрит-фуд, 6-метровая лыжка і рок-музыка. Упершыню ў рамках славянскага базару ў Віцебску прайшоў незвычайны гастранамічны праект «Фэст-пікнік». Аматары смачна паесці змаглі ацаніць стравы нацыянальнай беларускай і літоўскай кухні. Побач з вулічнымі рэстаранамі паставілі новы рэкорд славянскага базару – гіганцкі сталовы прыбор. Хто і як будзе карыстацца 6-метровай драўлянай лыжкай, даведаўся наш корэспандэнт Настасья Броўка. Фудкорт з нацыянальным каларытам. Сёлета фестываль здзіўляў не толькі насычанай музычнай і тэатральнай праграмай, але і новымі гастранамічнымі праектамі. Так, традыцыйныя стравы Беларусі і Літвы можна было паспытаць на адной з пляцовак горада. Незвычайныя рэтра-павільёны, апетытная грыль-кухня і ўсё гэта пад музыку. Менавіта такім запомнілі першы фэст-пікнік у Віцебску. Есть все, театр есть, музыка есть, а вот вкусной еды нет. И поэтому здорово, конечно, что литовцев пригласили, потому что на самом деле очень вкусно. Попробовали и в гараже еду, да, потрясающе. Острый супчик, это просто пальчики оближешь. Впервые я побывала на таком мероприятии, это что-то такое необычное. Очень радует, что кругом музыка, много вкусной еды. Беларускую кухню на першым фестывале стрит-фуда прадстаўляў адзін з арт-пабаў Віцебска. Гэта пляцоўка добра вядома не толькі сваёй кухняй, але і шматлікімі творчымі праектамі. Першы раз прынимаем удзел у гэтым мерапрыемстве. Яно зацікавіла нас тым, што гэта нешта новае, то, чаго яшчэ ніколі не было ў нашым горадзе. Гэта такая смесь музыкі, ежы, усяго смачнага, сакавітага. Арганізатары знакамітага кірмашу «Казюкас» прывезлі ў Віцебск традыцыйны рэстаран літоўскай кухні. Тут не проста гатавалі ежу, а зладзілі сапраўднае шоу. Шашлыкі смажылі на вялізных вілах, каля століку, рэтра-матацыклы і аўто. Очень популярные мясные колбаски, конечно, драники. Мы немножко делаем другие, больше добавляем морковки больше. Литовская, белорусская кухня, она очень похожа. Менавіта на гэтай пляцоўцы паставілі новы рэкорд славянскага базару. Гіганцкая 6-метровая лыжка – таксама праект беларуска-літоўскага тандэма. 3 дні віртуозы мастацкай апрацоўкі дрэва стваралі вялізны сталовы прыбор. А вось выкарыстоўваць яго па прамым прызначэнні наўрад ці будуць. Гэта хутчэй твор мастацтва і сімвал беларускай гасціннасці. Віцебск гасцінны, ён заўсёды збірае вакол сябе шмат сяброў, іх трэба частаваць. І вось мы зрабілі такую вялікую лыжку, каб усім хапіла. Такое вот изделие, там 12 метров или 6 метров, надо быстро сделать. Так вот эта быстрота, владеть пилом, резать четко, правильно. Дырэкцыя фестывалю ўжо падрыхтавала месца для вялізнай драўлянай лыжкі. Размесціцца арыгінальны арт-аб'ект у парку Мазурына. Настасья Броўка, Леонид Табола, навіны, Віцебск. Выпуск навін на гэтым завершаны. Я з вами развітваюсь. Бісквітныя пірожныя Snow Max і рулеты Маміта. Салодкія партнёры прогнозу надвор'я. Бисквитный рулет Мамита и пирожные Snow Max с различными начинками понравятся и взрослым, и детям. Попробуйте, и пусть ваши будни наполнятся новым вкусом. У бліжэйшыя суткі ў Віцебскай вобласці будзе пераменная воблачнасць. Ноччу без ападкаў, днём у асобных раёнах магчымы ападкі, кароткачасовы дождж, навальніцы. Вецер паўднёва-заходні 4,9 метраў за секунду, пры навальніцах з парывамі да 14 метраў за секунду. Тэмпература паветра ноччу плюс 7-12, максімальная днём плюс 20-25. У Віцебску пераменная воблачнасць, ноччу без ападкаў, днём магчымы ападкі, кароткачасовы дождж. Вецер паўднёва-заходні 4,9 метраў за секунду, тэмпература паветра ноччу плюс 9-11, днём плюс 21-23.